Ну і ад аб'ектыўнага погляду на сённяшнія заявы Александра Лукашэнкі з палітолагамі да суб'ектыўнага разбору з блогерам нехта прывітання. Стёпа, ну што, у нас будзе шмат Лукашэнкі хіба? Але не толькі. Але не толькі, ну што ж, пачынаем. А пачнем, як звычайна, з галоўных навінаў тыдня ад Вольгі Старасцінай. Беларусы робяцца здаравейшыя. Вядома, не наша супермедыцына вылечыла ўсе хваробы, а проста нездаровых мужчынаў будуць лічыць здаровымі, каб яны ў любым стане, нават хворым, змаглі аддаць свой доўг дзяржаве. Каждый мужчина, как я уже сказал, должен, мужик должен защищать, он должен эффективно. Должны защищать, должны служить. Тыя, што пра стан здароўя учора не павінныя былі служыць, заўтра будуць абавязаныя. По каким-то надуманным причинам, медицинским причинам, типа плоскостопия, как я часто привожу пример, мы не призываем в армию военнослужащих. Есть и много других показаний выдуманных, по которым мужик не должен служить в армии. Надо разобраться. И тебя вылечат. И тебя тоже вылечат. И меня вылечат. Можно брать практически с очень широким спектром патологии. Когда закончится болезнь, тогда перестанут сокращать. Плоскостопие. Ну так а что там такого? Ну что здесь такого? Пускай служит. Доктор должен решать, не президент, а доктор. Кому служить, кому не служить. Кіраўнік краіны, як цяпер высвятляецца па сумяшчальніцтве галоўны лекар, лічыць неабходным скараціць спіс хваробаў, бо як галоўнакамандуючы войскам ведае, дзеля чаго ж насамрэч прызываюць маладзёнаў. Это веселуха, это каждый знает вообще, кто проходил армию. Вот у меня друзья, сколько они говорили, и снег равняли, и бортики делали, и листья красили. Все, что возможно. И деревья отряхали, чтобы листьев не оставалось. Вообще нафиг армия нужна? Можа, патрэбная стабільнасць? Главное – сохранить мир, покой и стабильность. Главное – это мир и стабильность. Нужна стабильность, и все время надо работать. Все время надо бежать, чтобы от этих монстров не отстать. Амаль чвэрць стагоддзя Лукашенко абяцае і будуе стабільнасць. Можа, ўжо і пабудаваў? Нет у нас стабильности. А почему? Почему? Потому что руководство такое. У нас нет стабильности. Цены растут и тому подобное. Ничего хорошего у нас нет. У нас стабильно отсутствуют выборы. У нас потихонечку стабильно растут цены. У нас стабильно растет инфляция и все остальное. Ну и, естественно, за инфляцией цены. Вот. Никакой стабильности в этой стране нет. Стабільна і разам з тым нестабільна у нас і з заробкамі. Стабільна абяцаюць па 500 і нестабільна сярэднестатыстычны беларус іх атрымлівае. У снежні нібы атрымалі запаветны лік, а ўжо ў студзені сярэднія заробкі рухнулі амаль ва ўсіх галінах. Потому что в декабре все подгоняют зарплату, чтобы получить, а в январе уже платить-то нечего. По 500, так уже же вроде сказали, что уже и до 1000 дошли. Дошли до ручки. А не до 1000. Да если будет по 500, то в магазине цены будут, сами знаете, какие. Потому что он может таки обязать и больше ничего не робить. А у всего президента лезет. І ў прэзідэнты лезе, і на вялікі экран. Сёння зноў кіраўнік краіны зладзіў вялікую размову. Он все время говорит: я за народ, я за народ, я за народ, я за народ. И проходят года, и все за народ, и за народ, и за народ. И поэтому мы уже не верим. І таму ў народу да кіраўніка краіны адно пытанне. Ой, колькі ён яшчэ будзе прэзідэнтам? Будет ли при моей жизни у нас другой президент? Когда он уйдет, это с руководства. Потому что сколько можно? Что, в Беларуси на 9,5 миллионов нету ни одного нормального человека, который мог руководить. Вядома, ёсць, калі адказаць сцісла. А вялікія размовы для таго і патрэбныя, каб гэта схаваць ды шматслоўна даказваць беларусам сваю незамяняльнасць. Я не смогу не выдвинуть свою кандидатуру на пост президента. А ці будзе Лукашенко абраны прэзідэнтам, вырашаць на выбарах нібыта беларусам? Обещаю, что все будет честно.
Ольга Старостина, суб'ектыў Белсат. Вялікая размова з вялікай асобай адбылася сёння ў Менску. Слухай, ну столькі нагаварыў і пра хакей, і пра дзяцей, і пра врагоў, і пра друзей. Я просто не ведаю нават, што сказаць. Трэба нам нейкія высновы, напэўна, з гэтага зрабіць. Я падчас канферэнцыі вось стараўся натаваць такія асноўныя моманты, ведаеш, канкрэтныя крокі, што будзе рабіцца, каб там жылося лепш, зрабілася, сітуацыя памянялася, нарэшце шчасце прыйшло. Ну і слухай, паглядзі, вось, на жаль, А штосьці нічога тут няма. Што за ну, пустая на жаль, паперка? натаваў і не вынатаваў, тому што... Дарэчы, у нас вось зараз прыйшла СМС-ка спадарства, і вось кажуць, што гарант Канстытуцыі Лукашенко гарантаваў, што пераменаў не будзе. Ну, хоць нешта, у нечым ён все ж такі правы. Ну, так, тое, што пераменаў не будзе, гэта хутчэй больш падобнае на праўду. Слухай, ну, вось загаловак, напрыклад, сёння на Міры. «Пожалел об ушедшем времени для игры на баяне». Ну, и так бывает, в принципе. А мог стать великим музыкой. Рассказал, что у него один глаз отличается от другого, потому что шайбой попали, а однажды клюшкой так разрубили лицо, что в больнице швы накладывали. Господи. Слухай, что с гэтай особой, мне цікава, что ему у шпитали накладывали, ці, может, нават не у шпитали. Ну и моя любимая цитата сегодня. «Мяне кожны собака у кожным двары ведае». Ну, гэта чаму не? Тут і не кожная сабака. Тут, напэўна, што кожная іншая жывёліна ведае Александра Рыгоровича. Калі б яшчэ сабакам дазволілі галасаваць. Бо колькі ж катоў і сабаку самого кіраўніка дзяржавы на падворку мы ведаем, як ён любіць жывёлінаў. Таму, канешне, ведаюць. Пытанні сёння былі, адказы, хутчэй, прадказальныя на гэтай прамове Лукашэнкі. Адно пытанне было ў тым, ці паб'е ён папярэдні рэкорд 7,5 гадзінаў. І што? Слухай, некі дзіўны перапынак быў, ніколі перапынкаў не было, а тут 15 хвілін, не ведаеш, як лічыць. Калі без перапынку, то не пабіў. А памятаеш, як Давыдзька запытаўся, колькі будзем это рабіць? Ён кажа, ну так, будзем, а колькі, кажа Лукашенко, 10 ці 15? Паварачваецца да Олега Трусова і кажа, ну, Трусов хоча 15. Давайте 15 зробім перапынак. Вось так. Ці паспелі ўсе адпачыць за гэты час? Ну, вось бачыш, дэмакратычна раіцца з іншымі. Можа, адпачывалі, пакуль Лукашенко прамаўляў. Так, а як інтэрнэт рэагаваў на прамовы Лукашэнкі, зараз паглядзім. Адмыслова для гэтага аднаўляем старую рубрыку «Агляд каментароў». Запрошаныя на прэс-канферэнцыю журналісты пыталіся перадусім пра незалежнасць Беларусі, пагрозу далучэння нашай краіны да Расіі. Кіраўнік Беларусі на надзвычай сур'ёзныя пытанні адказваў жартамі. Вот нормальный вариант. Давайте состав Беларуси включим Россию. Гэта першы пункт плану Лукашэнкі, але ёсць і наступны. Ну давайте на этом этапе сделаем белорусского президента президентом этой страны или союза. Але вернемся ў Беларусь да штодзённых клопатаў кіраўніка краіны. Як прызнаўся на прэс-канферэнцыі Лукашенко, ён і сам уздоўж дарог дрэвы саджае і аграгарадкі будуе. Нават не ведаем, калі ж ён паспявае краінаю кіраваць. А калі паспявае, то перадусім робіць справы вялікай дзяржаўнай значнасці. Так говорю, женщины, снимайте свои эти штаны деловые, одевайте длинное платье и будете на балу танцевать. Вот молодец. Говорит, хоть заставил нас быть женщинами. Відаць, натхнёны поспехам Лукашенко ўзяўся і за яйца. Знайшоў метад, як з беларускіх мужчын зрабіць сапраўдных мужикоў. Где мужиков брать, если они в армии не были? Какие это мужики? Адказаў Лукашенко і на самыя хворыя пытанні беларусаў – заробкі ды месцы працы. Беспрацоўным ды тым, у каго малыя заробкі, кіраўнік краіны даў абсалютна бясплатную раду, як разбагацець. Надо людям начинать шевелиться. Каб не лічыць капейкі ад заробку да заробку, а стаць багатым, беларусам трэба стаць парабкам, абслугоўваць турыстаў ды сельгастэхніку. Картошки отварите. Мы же бульбаши. Драники выпекайте, чай приготовьте, автомобиль помойте, еще что-то. Море услуг на селе, в доме иди, торгуй, производи что-то, корзины плети, косы, трактора ремонтируй, велосипеды и так далее, до IT. Сам Лукашенко гэтак шевелится, што можа сабе дазволіць і на майбахі, і на дарагіх лыжах катацца. Але кіраўнік краіны супакою грамадзянаў. Усё гэта падаруначкі. Не з яго кішэні і не з дзяржаўнай казны выдаткі. Тут переживать не надо, что я ободрал наше государство.
Кажется, мне лучше ему вообще никаких вопросов не задавать, кроме как о погоде. И та после ответа испортится. Наконт наеўся ўлады. Вось бывае аб'еўся, напрыклад, дранікаў, і здаецца, больш ніколі гэтых дранікаў і не захочацца. А прайшло 3 дні і зноў хочацца. Так вось у некаторых і з уладай. Когда ты голоден, ты ворчишь. Алло! Да, Александр Григорьевич. Быстро макароны неси. Александр Григорьевич, вы же на пресс-конференции. Перерыв. Пришлось перерыв сделать. Развесил все запасы закончились. Александр? Быстро тащи макароны, пока еще перерыв. Слушаюсь, Александр Григорьевич. Барымак только, они липнут лучше. Да, Александр Григорьевич, сейчас. Отлично. Все, прорвало, все наружу, кругом враги, особенно Польша. Оппозицию громил и буду громить, президентом буду и дальше. Дайте денег. А я не слушал его. Есть еще такие... Слухай, нагаварыў сёння кіраўнік краіны і на імпічмент, і на турэмны тэрмін нават, але паказаць мы ўсяго гэта не можам, бо Белтэлерадыёкампанія нам не дазваляе шыкоўныя такія размовы кіраўніка краіны чамусьці. 7-гадзінныя. Так, ну мы піярылі, але слухай, нейкі стендап, падобна на стендап, вось паглядзі на фотаздымак, Ігор Шуневіч вось так скептычна ставіцца да ўсяго, што адбываецца навокал. Ну, напэўна, ён шукае дзіркі ў людзях, я так думаю. Так, альбо проста ўпэўнены, што вось прамовы Лукашэнкі з года ў год не змяняюцца, у адрозненні, дарэчы, ад ягоных вусоў, якія ўвесь час эвалюцыянуюць. Нашыя калегі з інтэрнэт-рэдакцыі заўважылі, што вось, напрыклад, глядзі здымак, гэта з 2007 года, якія чорныя вусы у параўнанні з валасамі адрозніваюцца. Глядзі, вось гэта ўжо 2012 год, ну і таксама вусы чорныя. А глядзі, 2018 год ужо штосьці праскоквае сівога. Наклейвае ці фарбуе? А вось у гэтым пытанні. Вот гэта пытанне. Вось. Але некаторыя бачаць у гэтым і масонскую змову. Паглядзі, вось калі прыгледзецца вось такі трохкутнічак намаляваць, то можна і след ЗША выпадкова знайсці тут. Господі, чаго толькі не знойдзеш. Чаго толькі не знойдзеш. Дзяржавы. Так, і інтэрнэт-карыстальнікі вельмі крэатыўныя. Яны нават уявілі, як бы выглядаў кіраўнік краіны, калі б у яго не было вусоў. І валасоў. Не звыкла, сапраўды. Можна і спужацца, калі такога чалавека сустранеш. Ну, калі у цебры. Калі ў такой вопратцы, то, ў прынцыпе, шмат хто быў бы шчаслівым яго сустрэць. Дарэчы, памятаеш такі стары анекдот? Усы чорныя густыя, речи длинные пустые. Хто даст правильный ответ, тот получит 8 лет. Не будем адказваць на гэтае пытанне, сябры, самі сабе можете адказаць, але не кажыце ўслых, бо рызыкуеце. А міліцыя, было тут пра Ігора Шуневіча, рыхтуецца да вялікай нарады ў Лукашэнкі. Кіраўнік краіны просіць ведомства не распавядаць пра свае дасягненні, а сканцэнтравацца на існых праблемах. Якія ж праблемы могуць быць у галоўных ахоўнікаў беларускай стабільнасці? Мы запыталіся жыхароў Віцебску. Адзін з адказаў здзівіў асабліва. Мне кажется, они и так достаточно хорошо работают. Я так считаю. Ну, очень много рейдов. Вот я на Лазо живу и иду со второй смены, и всегда они проезжают. И не знаю, у меня претензий лично нет. У меня нет претензий. Я считаю, что все хорошо. Милиция. Больше доброты. Ну, все в порядке, наверное. Все в порядку. Как на русском мове это звучит? В милиции повысить им зарплату перво-наперво, поскольку выходят на работу как на фронт. Это же очень серьезно и очень ответственно. Ну, естественно, жилищные условия должны быть у людей нормальные, хорошие. Ну и чтобы у них росли хорошие, добрые дети. Вот это я желаю от всей души. Сократить в 4 раза ее количество. Чем меньше милиции, тем спокойнее. А вось самая аператыўная пракуратура Беларусі ў Віцебску. Усе праблемы там вырашаюцца як толькі, дык адразу. Вось толькі як? Адказ у рэпартажы з Віцебску. Мы строили, и, наконец, построили!
2,5 гады. Менавіта столькі часу спатрэбілася, каб нарэшце дабудаваць гэты прыгожы пераход у цэнтры Віцебску. Але скарыстацца ім могуць па-ранейшаму не ўсе. Понятно, что воспользоваться человеку на коляске просто нереально невозможно, потому что все сделано не по ГОСТу, не по стандарту. Убухалі велізарныя грошы, але замест прыязных інвалідам пандусаў атрымалі хіба што горкі для катання на ледянках. Ну, данный пандус, что здесь сделан, здесь вообще невозможно даже и спуститься, потому что и наклоны, даже я не рискну ни здоровьем и не буду никого просить, чтобы здесь не спуститься, не подняться. Ёсць праблема, а значыць, мае быць рашэнне. Пракуратура відавочная озіва заўважыла. Праўда, адбылося гэта толькі праз 5 гадоў пасля адкрыцця пераходу. У лютым 2019-го. Але ж не пераходам адзіным. Высокія бардзюры, адсутнасць пад'ездаў ды пандусаў каля аптэкаў, крамаў, школаў да іншых грамадскіх месцаў амаль паўсюль. Делается много пандусов, много понижения бордюров, но не по ГОСТу, не по стандартам. То есть делается, я так понимаю, скорее всего, для того, чтобы он был. Просто на бумаге, где-то в проекте, чтобы он был. Але ж прокуратуру не падманеш. Тая ў шапку не спіць, ды рэгулярна адсойшвае парушэнні. Права инвалидов, безбарьерная среда, качественная жизнь, доступность – это как из сказки про Винни-Пуха, что права инвалидов очень странный предмет. На бумаге он вроде есть, а на практике нет. На паперы развязваюцца не толькі пытанні інвалідаў. Да прыкладу, полскі пуцьваравод у Віцебску летась увосень давялося закрыць на рэканструкцыю праз аварыйнасць. Што праўда, рашэнне аб гэтым прынялі яшчэ ў 2010-м. А ўсю зіму віцебляне скардзіліся на дрэнную работу камунальных службаў. Маўляў, не прайсці, не праехаць. І тут давялося ўмешацца пракуратуры. Тая загадала прыбраць горад ад снегу цягам наступнага месяца. Камунальнікі адразу ж скамянуліся, заварушыліся, ды ледь не пачалі працаваць. Выратаваў іх толькі каляндар. Праз месяц ужо вясна, а значыць, прырода самая без праблемаў разбярэцца са снегам. Віктор Старавойтаў, суб'ектыў Белсат. Слухай, Віталій, а ты ведаў, што слова «абавязкова» гэта просьба, азначае просьбу. Вось, да прыкладу, у Быхаве працаўнікоў аўтапарку забавязалі браць замест грошай прадукты ў краме «Каласок». А дырэктар філіалу кажа, што гэта не прымусоўка, а альтэрнатыва грошай. Заробкі ж мы выплачваем. Гэта такая просьба. Прымусовая просьба. Обязательно ежемесячно брать продукты. Просьба, пожалуйста, обязательно возьмите продукты. А ты б узяў бы прадуктамі такі вось заробак? Я не ўзяў, але я вельмі шмат такіх аб'яваў бачу і з розных арганізацый. А вось ніколі не было з такіх нейкіх, каб чыноўнікаў так прымушалі вось штосьці ўзяць, так? Ці там некую праблему вырашыць. Чыноўнікі толькі хабары могуць браць прадуктамі. Каўбасу, масла, малако, як ужо было. Ой, гэта як толькі чым чыноўніка не цеш, але ўсё больш і больш будзе браць. Слухай, але вось каб працаўнікоў, напрыклад, дзяржаўнага тэлебачання забавязалі глядзець праграмы дзяржаўнага тэлебачання, бо іх усё менш людзей глядзіць. Хай лепш глядуць Белсат, наш тэлеканал. Дзякуй вялікі. Сцяпан Святлоў, журналіст, блогер Нехта з намі быў у студыі. Наперадзе аб'ектыў з Кірылам Смяглікавым. Я быў рады з вамі працаваць гэтую гадзіну. Мяне завуць Віталь Бабін. Сустрэнемся ўжо на наступным тыдні. Усяго добрага.